Салют усім! Не так. Треба бути серйозней. Добрый вечер, мои маленькие сябры. Як вы себе адчуваеце? Прывітанне ўсім. О, добрый вечер. Проходьте, калі ласка. Мол, Топа, чаму ты гаворыш «праходзьце»? Я, здаецца, тут адна. І чаму так дзіўна выглядаеш? Паважаныя, дактары заўсёды звяртаюцца да пацыентаў на «вы». Топа, а ты што, доктар? Напэўна, у вас нешта са зрокам. Ды ў мяне выдатны зрок, Маў. Вельмі востры, як ва ўсіх каціных. Тады вы павінны былі з першага погляду здагадацца, што я доктар. Топа, трэба было папярэджваць, што ты вырашыў у паліклініку пагуляць. Ніякіх гульняў, пацыентка. Усё вельмі сур'ёзна. Бачыце вось гэтую бутэлечку? Вядома, бачу. Дык вось, у ёй знаходзяцца лекі ад усіх хвароб. Маў, ад усіх? Не можа быць. Яшчэ як можа? Гэта чарадзейныя лекі. Вось што ў вас баліць, пацыентка? На што скардзіцеся? Ды нічога ў мяне не баліць, Топа. Так не бывае. Вы ж, наколькі я ведаю, спартсменка. Так. І няўжо ў вас не было ніякіх траўмаў? Вам абавязкова павінна штосьці балець. Зусім не абавязкова. Я выбіраю практыкаванне па сваіх магчымасцях і раблю іх акуратна. Толькі што? Ну, працягваеце, пацыентка, толькі што? Шчыра кажучы, я б хацела стаць больш вынослівай, каб трэніравацца, напрыклад, не 2 разы на дзень, а 3. Ага, так і запішам. Пацыентка скардзіцца на тое, што хутка стамляецца. Мау, няпраўда, я такога не гаварыла. Не спрачайцеся з доктарам, калі ласка. Я лепш разумею, што вы мелі на ўвазе. Ну, добра. Дык вось, вам прапісваюцца лекі ад усіх хвароб. Дзякуй. Топа, а гэта дакладна бяспечна? Не сумнявайцеся, пацыентка. А калі пачынаць прымаць гэтыя лекі? Зараз жа, чым хутчэй пачаць лячэнне, тым хутчэй яно падзейнічае. А як лекі прымаць? Не разумею пытання. Яны вадкія, значыць, іх трэба піць. А паколькі кропляў? І да ежы ці пасля? Ну навошта лекі піць кроплямі? Глупства! Трэба адразу прыняць усю бутэлечку. Доктар, вы ўпэўнены? Безумоўна! Так, і хопіць спрачацца. Заўтра вы прачнецеся такой вынослівай. Самі сябе не пазнаеце. Добра, угаварыў. Давай. Прывітанне, мои гудзелкі-глядзелкі, мілыя. Салют, Надзейка. Прывітанне. Топа, які ты сур'ёзны, быццам сапраўдны доктар. У паліклініку гуляеце? Маў, мы не гуляем. Рыся, маўчы. Наш паважаны доктар Топа знайшоў недзе лекі ад усіх хвароб. А, вось яно што. Зараз я іх прыму і стану больш вынослівай. Уяўляеш, Надзейка, змагу трэніравацца 3 разы на дзень. Усё, прымаю. Давай. Рыся, замры, не варушыся.
Что здарилося, Рмау? Потым растлумачу, не варушыся. Надеечка, ты меня полохаешь. 1, 2, 3, 4, 5 пачынаюць чараваць. Цуды адбываецца, бутэлечка з лекамі на месца вяртаецца. Рмау, а где бутылечка? И где Топа? Бутэлечка вярнулася ў кардонку з лекамі на самую верхнюю паліцу. А Топу мы зараз адшукаем. Больно, пусти! Пусти, оторвешь в ухо! Нічога з табой не здарыцца, гора-доктар. А ну расказвай, дзе бутэлечку ўзяў? Сама ведаешь. У тебе на столе. Ну, Топа! Я на некалькі секунд адвярнулася, бутэлечкі няма. І ніяк не магла зразумець, куды ж яна падзелася. Мау, а навошта ты бутылечку стягнуў, Топа? Ой, да я часто бачу, як Надзейка, калі мы хварэем, гатуе нам лекавы напой. Вось я і вырашыў, што там лекі ад усіх хвароб. И придумал, что мне треба выпить целую бутылечку, Рмау. Топа, мне вельмі не хочацца гэтага рабіць, але прыйдзецца цябе пакараць. Бо гэта вельмі сур'ёзная правіннасць. Ай-ой-очки. Вось табе и аёечки. Топа, усе дзеткі добра ведаюць, што лекі можна прымаць толькі тыя, якія выпісаў доктар, а маленькім нават дакранацца да іх нельга. Тое, што трэба прыняць, дзеткам даюць дарослыя. А калі б мне стало дрэнна, Рмау? Рысечка, лекамі, калі іх няправільна ўжываць, можна нават атруціцца. Ой, Надеечка, як добра, што ты прыйшла своечасова. Ой, З Рысей усё ў парадку. Я абяцаю, што больш ніколі не буду браць ніякія лекі. вось і выдатна. Топа, а каб ты добра запомніў сваё абяцанне, сёння застанешся без казкі. Тады я пайшоў? Ідзі і паўтары правілы бяспечных паводзін у доме. Ну, добра. Паўтару. Ой, Рысечка, а ты чаму пагадзілася прымаць невядомыя лекі? Рмау, Топа был такі упэўнены, а мне так захацелася стаць больш вынослівай. Ой, Рысечка, ні ў якім разе так больш не рабі. Добра, не буду. І вы, сябры, запомніце, што дзеткам лепш да лекаў не дакранацца. Запомнили, Рмау. Тады глядзім мультфільм. А зараз А можна вярнуцца ў пакойчык? можна, Топа, каб развітацца з гледачамі. Сябры, ой, ні ў якім разе не бярыце ніякія лекі. За свой урок, Рмау. Вось і выдатна. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі, И отправляемся у ложечки на мягкие подушечки, Рмау. глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, маё гудзелкі-глядзелкі мілыя. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю.
сама каля мамы, тихо, тихий